Кніга Ярэміі, раздзел 46. Вось якое было слово Господа да Ярэміі, прарока, супраць народаў. Супраць Егіпта, супраць войска фараона Некао, цара егіпецкага, якое было каля ракі Эўфрат у Каркамісе, і якое пабіў Навуходоносар, цар Бабілона, у 4 годзе Йоакіма, сына Осіі, цара юдэйскага. Прыгатуйце шчыты і дзіды, ды ідзіце ў бой. Запрагайце коней і сядайце на коней, вершнікі. Станьце ў строй у шаломах, навастрыце дзіды і адзеньце панцыры. Што такое? Бачу іх напалоханых, адыходзячых, волаты іх пабітыя. Уцякаюць у страху, не азіраюцца. Жах вакол, кажа Господ. Хай не ўцякае найжвавейшы і найдужэйшы не думае ўратавацца. На поўначы, на беразе ракі Эўфрат, спатыкаюцца яны і падаюць. Хто гэта падымаецца, як Ніл, а воды яго хвалююцца, як воды рэк? Егіпет падымаецца, як Ніл, а хвалі яго бушуюць, як рэкі, і кажа ён: падняўшыся, пакрыю зямлю, знішчу горад і жыхароў яго. Імчыце, коні, ляціце калясніцы, і хай выступяць мужныя, Этыёпія і Пут, трымаючы шчыты, і лудыйцы, нацягваючы лук і пускаючы стрэлы. Гэта дзень Господа, Бога магуццяў, дзень помсты, каб учыніў помсту ворагам сваім. І меч будзе есці і пад'есць, і ап'янее ад крыві іх, бо гэта ахвяра Господу Богу магуццяў на зямлі паўночнай каля ракі Эўфрат. Пайдзі ў Галаад і прынясі бальзам, дзяўчына, дачка Егіпта. Дарма ўжываеш ты шмат лекаў, бо рана твая не гоіцца. Пачулі народы пра ганьбу тваю, і галашэнне тваё запоўніла зямлю, бо волат кінуўся на волата, і абодва упалі разам. Слова, якое сказаў Господ Ярэміі прароку аб нашэсці адносна таго, што прыйшоў Навуходоносар, цар Бабілона, каб спустошыць зямлю егіпецкую. Паведаміце Егіпту і дайце пачуць у Магдоле, і хай загучыць у Мемфісе і ў Тапнесе. Скажыце: стой і рыхтуйся, бо меч паглынае ўсё тое, што тваё вакол цябе. Чаму упаў асілак твой? Не ўстаяў ён, бо Господ паваліў яго. Ён памножыў падаючых, і ўпаў чалавек на блізкага свайго, і гаварылі: падыміся і вернемся да народа свайго і ў зямлю нараджэння нашага, далёка ад меча бязлітаснага. Назавіце імя фараона, цара егіпецкага, Гармідар, які прапусціў час адпаведны. Я жывы, кажа валадар, Господ магуццяў імя яго, бо як табор сярод гор і як кармель на беразе мора прыйдзе ён. Прыгатуй сабе начыненне на выгнанне, жыхарка, дачка Егіпта, бо Мемфіс стане пустыняй і будзе зруйнаваны, і не будзе ў ім жыхароў. Егіпет, ялаўка ладная і прыгожая, але авадзень з поўначы наляцеў на яе. Найміты яго, якія круціліся каля яго, як цяляты кормныя, адвярнуліся і ўцяклі разам, не змаглі вытрымаць, бо прыйшоў на іх дзень загубы іх, час наведання іх. Голас яго падобны да сыку змяі, бо наблізяцца яны з войскам і прыйдуць да яго з сякерамі, як дрывасекі. І ссякуць яны лес яго, кажа Господ, якога злічыць ніхто не можа, бо іх больш за саранчу, і няма ім ліку. Асаромлена дачка Егіпта і аддадзена ў рукі народа паўночнага. Вось што кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Вось, я пакараю Амона зно, і фараона, і Егіпет, і багоў яго, і цароў яго, фараона, і тых, што спадзяюцца на яго. І аддам іх у рукі тых, што цікуюць на іх душу,
у рукі Навуходаносара, цара Бабілона, і ў рукі паслугачоў яго. А пасля таго будзе ён абжыты, як у дні старадаўнія, кажа Господ. А ты, паслугач мой Якуб, не бойся, і ты, Ізраіль, не палохайся, бо я, вось, выбаўлю цябе з далёкае зямлі, і патомства тваё з зямлі палону іх. І вернецца Якуб і супачыне, і будзе бяспечны, і не будзе нікога, хто б патрывожыў яго. Не бойся, паслугач мой Якуб, кажа Господ, бо я з табою, бо я знішчу ўсе народы, да якіх выгнаў цябе, а цябе не знішчу, але пакараю цябе справядліва, непакараным не пакіну цябе.